Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А сёння маёй суразмоўцай будзе, я зараз просто трэба зачытаць усё, каб вы ўявілі, чым чалавек гэты адметны і колькі ўсяго цягнуў на сваіх плячах. Праваабаронца, арганізатарка выставы пра медыкаў «Машына дыхае, а я не», дырэктарка фестывалю дакументальнага кіно пра правы чалавека «Watch Dogs Беларусь» і грамадскага аб'яднання «Звяно» Тацяна Гацура-Яворская. Добрый день, Тацяна. Вітанне. Дзякуй за такое прадстаўленне. Ўсё ж такі чалавек, які столькі здолеў рабіць, і то просто не мог не адзначыць. Па-першае, вітаю цябе на волі. Вельмі прыемна бачыць цябе. І я ведаю, што там было пэўнае дастаткова, не скажу, што шмат, но была блытаніна і з паслядоўнасцю падзеяў, і як усё адбывалася. Давай ад самага пачатку. Якім чынам ты трапіла пад пераслед так званых праваахоўных органаў? Блытаніна была таму, што шмат у каго просто падпіска пра неразгалошванне, таму людзі просто не могуць гаварыць. Вось, у мяне такой падпіскі няма, таму я магу больш сказаць. Хаця, в прынцыпе, таямніцы следства, я не ведаю, што тут можна пакуль што выдаць, таму што пакуль што і следства не было. Было што? Было 5 красавіка в обшук у нашым офісе. В обшуке у мяне дома ў Лагойскім раёне і ў маёй кватэры ў Менску, там, дзе жывуць дзеці. Былі в обшукі таксама ў маіх калег, яшчэ ў 4 чалавек апроч мяне. Былі канфіскавана тэхніка, носьбіты інфармацыі, дакументы некаторыя, грошы, карткі, пячатка — это ўжо другі обшук канфіскавалі. Вось, пасля гэтага ўсяго нас увесь час это нам адмаўлялі ў адвакатах, што мы маглі патэлефанаваць, адразу пазабіралі тэлефоны. Пасля этого нас адвезлі ў ДФР, там, дзе з намі таксама неафіцыйна размаўлялі, таму што зноў жа такі без пратакола, без адвакатаў. І, напэўна, размова атрымалась не такой, як чакалі гэтыя людзі. Яны сказалі, што прыйдзецца ехаць на ІВС. І нас усіх адвезлі на ІВС. Чакай, ты кажаш, не такой размова атрымалася ў ДФР, якой яны чакалі. А якой чакалі? Было з іх пытанняў, з іх словаў зразумела, чаго яны хочуць дамагчыся? Яны ад самага пачатку, калі яны прыйшлі ў офіс, яны казалі, што там абшукаюць, пагавораць, мы з вами пагаворым, і все пойдуць дадому. І вы не хвалюйцеся, сабачку сваю забярыце ўвечары, там, і все такое. А размова была, там, прызнавайцесь, расказвайце, што вы робіце, як вы робіце, там, як вы там ставіцеся да таго, што ў дзяржаве, там, карацей, такое. Чакайце, а дэпартамент фінансавых расследаванняў, якое дачыненне мае да таго, як ты ставішся да падзеяў у дзяржаве? Таму што ў іх ёсць, я так разумею, падазренне, што мы там фінансуем нешта, можа бы, камусьці штосьці сплочваем, ці яшчэ штосьці. Яны такіх пытанняў не задавалі, як бы наўпроставых. Вось, таму не магу сказаць. Это мои такія здагадкі. Вось, і все, і мы паехалі на ІВС. Значится, там я знаходзілась, 4 дзяўчат былі в адной камеры, я знаходзілась адна у асобнай камеры. І там была выключена батарея. То бок труба была гарячая, а сама батарея она была выключена. І адчынена была фортка. Тады якраз пахаладала.
Да, я нагадаю, что это было 5 красавіка. Да, Яшчэ 5 было на так 6. не вельмі цёпла на вуліцы, скажем. Нет, там была завея, там был мороз, то бок по моих адчуваннях в камере там было 80 градусов. Ну, без матраса, як бы вот ты вот так, як ты приехал, і вось, і кожныя 2 гадзіны ўначы тебе падымаюць, трэба встаць, прадставіцца, сказаць, по якому артыкулу. Тое самае адбывалася з маімі калегамі. Адзінае, што на 3-й дзень мяне перевялі з этой камеры ў камеру цёплую. Там было 5 чалавек і 5 ложкаў. Я была 6-й. То бок мяне перевялі ў цёплую камеру, але мне па-ранейшаму не было ні матраса, ні месца, дзе я магла спаць. Вось, але як бы тым не менш. Вось, ну і пакуль мы былі гэтыя 3 дні, атрымалася, што да нас прыйшлі з Октябрьского РУВД, оказалось, что у нас неповиновение еще милиции. Значит, это неповиновение милиции, значит, на нас вот рапорт подали. Мы про это вот доведались только, отрымливается, когда мы были уже в ИВС. Там же так само мяне выклікалі спачатку, але не размаўлялі, але я бачыла яшчэ одну калегу, якую выклікалі так само без адваката на размову з тымі самымі следчымі, якія вобшыкі праводзілі. Мяне просто выклікалі, я пастаяла ў калідоры і пасля адвялі назад в камеру. Ну, не ведаю, ці перадумалі, ці спецыяльна нешта мусіла ўбачыць, я не зразумела. Там же адбыўся суд адміністрацыйны, таму што вот 3 дні як бы выходзілі, якія можна знаходзіцца. Ну, мои калегі атрымалі суткі. Мне не маглі даць суткі, таму што мне малое дзіця, таму я атрымала штраф. І в дзень, калі мои калегі пераязджалі в ЦІП, мне прынеслі пастанову пра тое, што мне мера ўстрымання пад стражай, і мяне уначы як бы перевезлі на Валадарскага. Вось. Ну і на Валадарскага як бы вот я знаходзілася яшчэ 7 дзён. Атрымліваецца, з чацвярга на пятніцу мне туды перавезлі. Чамусьці ў суботу прыйшла там выхавацелька і сказала, што мяне паставяць на профулік. Хотя, ну, я запытала, что это такое, она сказала, что ничего страшного, просто с вами будет часцей размаўляць психолог и оперативники. Я запытала, ну, в сувязі з чым, и она сказала, ну, вот у вас такі артыкул, что вас трэба ставіць на профулік. Хотя со мной у камеры сидела Марфа Рабкова, якая там увогуле член УПГ, и яна на профуліку не состоит. Вот. Ну и атрымліваецца далей панядзелак другі вобшук, забрали моего мужа з дома, дапытвалі таксама, ужывалі фізічныя як бы, ну, катаванні, і пасля таксама нічого муж не мог ім патлумачыць, напэўна, даць ту інфармацыю, якія яны там хацелі, не оговорил меня, ему сказали, что вот он мусит з'ехаць. Цягам 48 гадзін мэтах бяспекі яго і сям'і, як бы все разом яны мусяць з'ехаць. У ўторак да мяне прыйшла адвакатка, я даведалась про эту ситуацию, что мой муж з'язджае. І ў сераду зноў да мяне прыйшлі 2 чалавекі раніцай, яны не прадстаўлялись, адзін з іх быў на вобшуке. Вось, ну, поцікавіліся, ці в курсе я ситуации моей семьи. Ну, это такая, в принципе, это была не короткая размова, то бок мы долго з імі разважали про то, про сё, про ситуацию в Украине. Вось, і про то... І як ім бачыцца, як выглядае сітуацыя ў краіне іхнімі вачыма? Вот яны ж там сваё меркаванне неяк там высказывали, там нейкія каментары на твае словы былі нейкія? Ну, яны, у іх няма мэты пасадзіць всіх турму і мяне ў тым ліку, у іх ёсць вялікая місія, гэта каб краіна жыла добра за светлую будучыню. Вот, по-моему, там так і прагучала. Вось, што яны хочуць, як бы у нас мэты нават супадаюць, магчыма, што мы все хочам, як бы, чтобы у нас была вот краіна. Я сказала на это, что ну, чтобы не было горш, вот.
Ён так сказал, што не было горш. Я сказала, што куды ўжо горш, як бы горш быць не можа. Ну горш толькі страціць суверэнітэт, а да гэта это тое, што адбываецца, тое беззаконне, што адбываецца ў краіне, это ўжо, в прынцыпе, ну, край. Вось. Ну, як бы яны сцвярджаюць, што все по закону. Яны все робяць по закону. Я тады ім прывяла прыклад наш суд адміністрацыйны, які нібыта по закону. Я просто давялося, што я прысутнічала на 3 судах. Перада мной мы ў адным памяшканні былі, і праз скайп судзілі 2 маіх калег, а я была апошняя. І там был адзін і той жа супрацоўнік Октябрьского РВД, Кондрашоў, там не памятаю прозвішча. І па скайпу кожны раз звязваўся іншы чалавек. То бок прозвішча, імя супадае па рапарту, это адзін супрацоўнік, але кожны раз у скайп выходзіў іншы чалавек. А як ты даведалася? Яны ж звычайна ў масках, там балаклавах. Нет, першы быў, яго было так вот закрыта, як бы баф насунуты, але ён был светлы. Другі был зменены голас праграмай і твар як бы там зменены праграмай. І трэці был таксама зусім іншы чалавек, ён уже ён не хаваў, по-моему, свой твар нават. Я задала пытанне, як вы можете так менять свою знешнасць. Суддзя это пытанне зняла. І там по протоколах этот же чалавек з розніцаю 5 хвілін затрымлівал на Партызанскім праспекце і на Ленінградскай. І падчас суда этому чалавеку адвакаты задавалі пытанне, в які час вы там працуеце. Адзін раз ён сказал з 9 до 6, другі раз з 9 до 9. Як бы там просто, а суддзя была одна і тая ж. Таму я просто сказала, як бы по закону, по закону я бачыла, як это адбываецца. Ясно, что были погрозы, что вот там я буду сидеть там, и я говорю, что мне, в принципе, так само эту перспективу намалявали, когда мы еще ехали в ИВС, в ИЧУ, потому что там вот этот следчий, який сказал, что 3 дня, 10 дзён, пасля на 2 месяца, и кожные 2 месяца вам будут паўтараць, и вы будете сидеть. В принципе, як бы я сказала, что мне это все так само вядома, зразумела. Вось. Але лагічна ж, калі гучаць такія словы, вот вам там будзе вот так і вот так, калі вы не, вот гэта прагучала, калі ты нішто не зробіш. Вот я вот на этой вот сустрэчы, пасля того, як я уже ведала пра сітуацыю з мужам зусім, мне, в принципе, так і сказалі, што вы можете выйсці ў чацвер, і ваш муж можа не з'язджаць. Вы можете выслухаць нашу прапанову. Я просто не стала это слухать. Послухать можно было б? Нет, я як бы лічу, менш ведаеш, лепш спіш. Навошта мне слухаць? Все тыя гульні, як бы. Боже мой, а можа б табе прапанавалі быць, я не ведаю, там, амбудсменам галоўным, як праваабаронцу? Наўрад ці мне прапанавалі быць амбудсменам. Вот. Таму я не ведаю і не магу сказаць. І я вельмі рада, што я не ведаю і не магу нічого нікому з гэтай нагоды. Не подумала ты про нас, про журналістаў. Было ж цікава, што ж все ж таки вот могуць прапанаваць. Не ведаю. Так што. Таня, вот ты все ж таки праваабаронца, ты ведаеш, прынамсі, якімі правамі павінен у нармальных умовах можа карыстацца затрыманы чалавек. Ось сітуацыя. Да цябе прыходзяць, робяць вобшук, ператрус, там агляд, што там не кажы. У любых там нарматыўна-прававых актах, там я не ведаю, там у Канстытуцыі прапісана ці не, але там по законе ты маеш права на адваката, ты маеш права на званок, ты маеш права не сведчыць там супраць сябе. Атрымліваецца, вот усе гэтыя твае правы на першым этапе, прынамсі, не былі ніякім чынам рэалізаваны. Вот ты казала, вот я маю права. Што табе казалі на это? Нават даставалі паперку з закона, там артыкулы паказвалі, калі абавязаны прысутнічаць адвакат. Я говорю, правильно, это калі ён абавязаны, вы абавязаны толькі ў прысутнасці адваката, там абвінавачванне прад'яўляе, там яшчэ што-нибудь. Але апроч таго, калі абавязаны, у мяне ёсць права.
на любым этапе, калі там следчае дзеянне, там адміністратыўны працэс, там неважна што, я маю права на адваката. Ну, то бок я это говорила. И они, конечно, вот прикрывались тем, что мы вот обязаны, вот мы обязаны. Ну, вы маете право, ну, позвонить вы не можете, телефон у вас забрали, попросите у кого-нибудь. Ну, то бок, а попросить ты можешь только у іх, і зразумела, што яны свой телефон там не дадуць. Ну, як бы, да, вы маете право, але мы не обязаны. Вот калі б мы были обязаны, вот, бачите артыкул, тады б мы вам представили. А так, ну, все, выбачайте. То есть, конечно, ты можешь, конечно, позвонить, но телефон мы у тебя забрали, его не дадим, поэтому... Да, вот так. Ты вельмі так добра написала про тых людзей, з якімі табе давялося сустрэцца у камеры СІЗО нумар 1. Яшчэ раз, хто гэта быў? Вот, і ці чакала ты, вот, дакладней, вот, былі нейкія чаканні? Зараз, вот, калі я ўжо тут, то зараз мяне вот, у камеру і я там убачу. Вот, былі нейкія такія чаканні? Ці там, наадварот, было нешта змрочнае чаканне? Не, у меня не было змрочного чакання. Я, в принципе, разлічвала на то, что это будут такие самые умовы, як у ІЧУ. Вот. А у ІЧУ были вельмі жорсткія умовы. Ну, то бок я не спала фактично 3 ночи, а на 4-ю ночь меня перевозили. 12 годин меня забрали с камеры, и в 4 годины я была на Володарской. Вот это 4 годины, это еще вот занял, там, покуль я з ІЧУ меня оформили, там ехали на автозаке, пасля там огляд лекаря на Володарского, там этот камера-отстойник, пасля меня уже подымали в камеру. Тому я просто 4 ночи амаль что не спала, в таким стане была, и я як бы разлічвала на такія самыя умовы, як і у ІЧУ. Але як бы все адбылося по-іншаму, і в прынцыпе, калі можна так сказаць, ад Валадарскага мне добрае ўражанне. Вось, там не было нейкага скоцкага стаўлення да людзей, не заўважыла, і ну, зразумела, што ёсць правілы, якія ты мусіш выконваць. Зразумела, што ты знаходзішся ў невялікай камеры, 8 чалавек, 24 гадзіны на суткі. Што это непросто, што трэба як бы, ну, прыстасоўвацца да гэтых умоваў. Вось, але, конечно, было на раніцу, калі я уже там прачнулась, конечно, было супер і знаёмства з Анжелікай Борис, я не чакала, і з Юліяй Слуцкай. Чакай, давай вот такі вот такі урачысты момант. Адчыняюцца дзверы, і Тацяна Гацура-Яворская ўваходзіць у камеру, і... Так. Ну, я бачу, там просто вот як заходзіш, там першы двух'ярусны ложак, на першым паверсе спала Юля Слуцкая. І яна паднялася і такая з прасоння глядзіць, і я бачу, што это Юля Слуцкая. Вось, але ну ясна, што ну цёмна, там же ну начнік просто гарел в камере, і я не хочу нікого турбаваць, я як хутчэй як бы ціхонька зайшла, поставила там свой пакет, паклала матрас, які я з сабой несла, на адзін вольны ложак. І я просто імкнулася чым хутчэй як бы легче і нікого не турбаваць, чтобы ну уже пакінуць это все размовы, знаёмства пасля. Вот. Я атрымлівалась, вот 4 пришла, а в 6 уже подъем. Я вот это 2 гадзіны хотя бы вытягнулась и поспала 2 гадзіны, отрубилась. То есть там уся камера не подорвалась с криками «Ура, Таня с нами!» Не подорвалась, мы были незнаёмы, мы нікого до этого асабіста не были знаёмы. Нават с Юлей Слуцкай, ну, я ведала шапачна, ведала, хто такая Юля Слуцкая, але асабіста мы не былі знаёмы, таму ніхто не подорвался. Уже пасля, як пад'ём был, пачалі там раскладацца, мне пачалі там правілы нейкія распавядаць, там тое-сёе, і мы уже пачалі разнаёміліся. Вот, ну ясно, что я ведала, кто такая Анжеліка Борис, ведала, кто такая Марфа Рабкова. Вось. Ну и все. Якія ўражанні у цябе ад тваіх сукамерніц, якія ўжо не першы месяц знаходзяцца за кратамі? Ну, самое лепшее ўражанне. Я писала про это, что, в принципе, мне вельмі пашанціла, я ўдзячна за знаёмства, хоць і ў такіх умовах. І у нас была вельмі добрая атмасфера. За тыдзень, што я там правяла, не было ніякіх канфліктаў. Наадварот, як бы кожны імкнуўся палегчыць жыццё чалавеку, які там знаходзіцца. Ну, вот, як я пісала Марфа Рабкова, это просто нейкі такі, я не ведаю,
маленький терминатор. Ну, маленький, потому что насамрэч я здзівіла, што на 12 кілаграм, я з ёй не была знаёма раней, але яна вельмі такая, ну, стройная, такая, ну, такая весь час скокает зверху наверх, там, такая поджарая. Вось. Нема дэпрэсіі, нема такого адчаю у людзей. Як бы, конечно, все стомленыя, чакаюць, чтобы уже адбыўся суд, разумець, чтобы уже была нейкая там кропка в этой всей гісторыі. Ну, А вот по справах ці па тым, што ім інкрымінуюць, размаўлялі, вось Юля Слуцкая разумее, што вот, ну, што ад яе хочуць, вот, што, вот, у чым яна вінаватая. Вот я, па праўдзе сказаць, да гэтага часу не магу зразумець, за што сядзіць там Юля Слуцкая. я не ўпэўнена, што Юля Слуцкая может разгалошваць тайну следства. Вот. Я табе так адкажу. Таму, ну, я просто не ведаю. То есть вот как бы гэта ты разумееш гэтую сітуацыю і таму лепей не расказваць, ці нават яна, ведаючы вот у якіх умовах знаходіцца, ну і ўсе астатнія яны паміж сабой вот это не гавораць, таму што мала ли што, можа там дзе што записываюць і потым выставіць. Ну, як бы у сцен ёсць вушы. Это як бы вядомая такая штука, і якую не раз паўтаралі таксама ў камеры. У сцен ёсць вушы, да. Я разумею, вось гэтая адсутнасць матраса, холад, умовы вось гэтыя, але вот ўсё ж такі, што для цябе ў гэтыя дні было самае такое, ну не ведаю, жудаснае, страшнае? Пакуль я там знаходзілась ці зараз? Там пакуль знаходзілася. Да я нават не магу сказаць. Нейкія такія, ну, не могу сказать, что там мне там уже такое штосьці там супер было цяжкае, страшнае. Ну, блин, не ведаю. Нормально всё. Ну, ну, сапраўдны беларускі адказ. Ну да, повисел, привык, ну, як бы... ну, самое тяжкое для меня было, у меня просто было паліто, это адзіная штука. Мне не было ни коўдры, ничего. Ну и вельмі холодно. И тому, чтобы мне согреться, мне треба было подтискать под себе ноги, ну, короче, таким в позе этого зародыша, ну, чтобы накрыться. Вот. И мне пасля, калі мяне перевели в камеру праз 2 суток на 3, там, где у меня не было ложка, але была лавка такая доўгая, я на этой лавке легла спать, и я смогла вытягнуть ноги. И я такая, ой, класс, блин, можно ноги вытягнуть. Ну, потому что за 2 суток вот так вот мне уже просто ноги болели. Вот это было, ну, классно. Ужо там акурат да твайго затрымання, там ужо колькі часу перад гэтым мы там усе вот глядзелі фоткі і аповеды Азаронка, як вот у гэтых вот там за кратамі насамрэч там санаторныя умовы. Вот сутыкнулася ты, вот што б вот ты зараз, калі б сустрэлася з Азаронкам, сказала яму пра вот гэтыя яго здымкі і фотачкі? Ну, ён, напэўна, пра тип распавядал, потому что все ж таки, ой, не про тип, а про этот. Ну, Центр изоляции правопарушальников. А я ж была на ИЧУ, да, ИВС. Вось, а на ІВС там же розныя правілы. На ІВС там нельга ўвогуле нічого, ні кніжак, ні там, ну, карацей, ну, вот так, як мы заехалі. В прынцыпе, калі б яны ўсё выконвалі па нарматывах там іх, ну, можна як бы там нармальна адбыць. Ну, сэнс у тым, што, напрыклад, ні мне, ні маім калегам, калі передали передачку, она стояла просто под дверима. Ее никто не передавал в камеру. Ну, то же самое с отеплением там и с подъемом кожные 2 гадзіны в ночи. Хотя там один надзиральник сказал, что можно и кожные 5-15 хвилин подымать. Як бы так, что типа мы еще с вами как бы пешчетно.
Вот. Ну, калі б это все выконвалось, конечно, і было нармальнае стаўленне, то ну, можна адчуваць сябе чалавекам. А так, канешне, з такім падыходам, што можна сказаць азарёнку. Ну, я думаю, спадзяюся, што калісьці ён сам проста адчуе. Я так разумею, што ўсё ж такі от, давялося мужу разам з дзецьмі з'ехаць з Беларусі, і от зараз у гэтым вот такім сямейным, калі браць плане, якія ў цябе намеры далей, вот што ты думаеш рабіць? Ну, мой муж з'ехаў з малодшым сынам толькі, астатнія дзеці тут. Ну, я ведаю. Са мной, да. Ну, зноў жа такі, вот як я не захацела слухаць, што мне прапаноўваюць, вот, так сама і мне тут як бы не пакінулі выбары, таму мне проста. Мне падпіска не выйдзе. Так што мне метацца тут не даводзіцца. Я хацеў спытацца, ці няма ў цябе планаў з'ехаць з Беларусі, але Да. тут нават калі пабылі. Да, да, так што мне ў гэтым сэнсе, ну, проста. Але вот у сітуацыі з мужам першапачаткова шла размова пра тое, што вот яму загадалі цягам 48 гадзінаў з'ехаць з Беларусі, і нібыта адразу забарону на ўезд у Беларусь на 10 гадоў. Вот шла пра гэта размова. Гэта ёсць? Вот это забарона на ўезд? Ніякіх папераў няма, але это гаварілі і мужу, і это гаварілі мне вот на этой сустрэчы. Таксама гаварілі. А вы ведаеце, што ваш муж не зможет въехаць 10 гадоў? Я сказала, што так, я ведаю. Так што, ну, а папер ніякіх няма, зразумела, няма папер ні допытаў, няма папер ні на што, то бок. У такой сітуацыі вот увогуле, то есть павінна быць альбо там рашэнне суда аб забароне на ўезд, ці як это павінна быць, ці там штамп у паспарце, ці вот як это павінна выглядаць? Ну, я думаю, муж будет писать, будет это высветляць юрыдычна. На падставе чаго, то бок ці забаронены яму ўезд, на падставе чаго, ну як бы ён это все будет высветляць і абскарджваць. Наколькі я ведаю, ну прынамсі раней так было, зараз жа ж у нас інагда не да законаў, поэтому як яно працуе невядома, але раней трэба было чалавеку, таму ж самому украінцу, перш чым ехаць у Беларусь, лепей на ўсялякі выпадак напісаць запыт у дэпартамент па грамадзянству і міграцыі, каб далі адказ, можа ён ехаць сюды ці не ехаць. То есть да. вот такая практыка. Да, напэўна, з этого і пачнём, будзем высвятляць. Але, ну як бы на словах это было вот так. І мне, і мужу одно і тое ж гаварілі. Зразумела. Ну, якія тут варыянты могуць быць, невядома. Пад нікам TG хтосьці піша: спачуваю Тацяне і ўсім пацярпелым. Ну, увогуле тут выказваюцца словы падтрымкі, але вот, да, ситуация такая, что нібыта застаешься все одно у межах этой крымінальнай справы, ніякіх там абвінавачванняў ці там подазрэнняў. Не, я подозраваная. Я подозравана. Не знялі канчаткова нічого. Не, я подозраваемая по частке 1 342 артыкула. Мне пакуль не прызначылі следчага, так что я застаюсь в статусе подозреваемой. А як статус подозраванай вяжется со словамі, ну калі яны сапраўды прагучалі, што ну тут няма сэнсу ці няма падставаў трымаць вас у турме? Ну, так мне, в принципе, постанова так и написана, что мне зменена мера пресечения, тому что няма подставы утрымаць мяне ў турме. Ну, так что все, ну, логично. Но вы у нас под подозрением. Да, да. Ну, будут расследовать следчие, вывучать компьютеры наши, телефоны, там, документацию. Ну, вот реально, калі паглядзець, вот, што можна знайсці? Можа, вы там якое-нибудь экстрэмізм які-нибудь у межах фестываля па правах чалавека арганізоўвалі? Ну, не ведаю. Я думаю, что просто ёсць чарга, і да ўсіх прыйдуць. І, ну, я все ж таки і таксама думаю, что выстава, напэўна, это была апошняй такой кропкай, потому что постанова на обшук была выписана другим красавіка на тое, каб у нас праводзіць обшук. Просто мы не працавалі в офісе, у нас тыдзень был карантына, нас не было там. И вот 5 числа мы як бы пришли, и 5 числа это все отбылось. А так, другого красавіка, вы ведаеце, что
С 1 красавіка там прикрыли место, простору, Синюю козу, ну, карацей, все это заведения Ксении Федоровой, где мы выставу эту зладили. Вот. Ну, а так, як бы, что тут еще? Таня, я не просто так, не толькі для того, каб паказаць, колькі ты ўсяго рабіла, прачытаў на пачатку нашай размовы там і нагадаў і пра фестываль дакументальнага кіно па правах чалавека, і пра выставу, і пра звяно таксама, вось арганізацыю, дзе ты шмат куды ўклала намаганняў і дапамагала людзям, якія пацярпелі ад рэпрэсій і гэтак далей. І зараз, вот, маючы з аднаго боку, застаешся падазраванай, маеш забарону на выезд. У такой вот сітуацыі прэсінгу і крымінальнага, і маральнага, маючы на ўвазе вымушаны ад'езд мужа. Што далей? Вот ты застаешься в этих проектах? Ну, самый наш такі, ну, карацей, наконт, ну, все залежыць яшчэ ад каманды, ад людзей. Вот. Тое, што датычна нашай выставы, в прынцыпе, мне, ну, ўжо шмат хто напісаў, што яны хацелі б все ж таки давесці, як бы, эту справу до конца. Вот. І, ну, это не будет толькі маё рашэнне, таму што зразумела, што вялікая рызыка, зразумела, што, ну, не кожны чалавек гатовы адседзець там 7 сутак за непавінавенне і так далей. Таму это будзе залежаць ад таго, ці возьме такую, як бы, гэтыя рызыкі на сябе іншыя людзі, якія ўдзельнічаюць у этом. Мы бліжэйшым часам гэта вырашым. Ну, як бы, это пытанне у нас зараз абмяркоўваецца. Вот. На этом тыдні, я думаю, што мы прымем рашэнне, што мы робім. Таксама, ну, у нас такі мы накірунак новы адкрылі. Это рэабілітацыя былых асуджаных людзей. Это были курсы, компьютерные курсы для людей и праца, ну, групповая праца с психологом. И тут у нас пакуль что я не могу вырашыць, ну, не ведаю, як вырашыць эту проблему, потому что у нас все было завязано на наш офисный телефон мобильный, які у нас конфисковали. И таксама мне конфисковали печатку, я не могу восстановить сим-карточку, ну, чтобы иметь сувязь. Мы паўсюль яго во всех улётках указывали, во всех контактах, калі мы объезжали там эти исправительные комиссии. Карацей, у нас зараз и конфискованы компьютеры. То бок у нас зараз тэхнічна ёсць праблема з тым, каб працягваць працаваць з гэтымі людзьмі. Вось. Але, ну, я думаю, што мы бліжэйшы час зробім, паклічам людзей дапамагчы нам зрабіць прыборку в офісе. Вот. Ну і, в прынцыпе, пакуль што нема рашэння, што мы вот жывем як раней, але нема рашэння, што мы там все з'язджаем з офіса, закрываем все там і там чакаем, пакуль в краіне наступіць дэмакратія. Ну, то бок, зараз просто такі стан разгубленасці, канешне, стан такі, калі трэба, да, прымаць такія прынцыповыя рашэнні. Вось, я не спешаюсь, не тое, што там з шашкай нагала, там, типа, там, все пофиг, там, мы там будзем далей і не будзем улічваць там рызыкі і так далее, але нема такого, што все, с мяне этого хопіць, я цяпер там поеду на лецішча, закрыюсь, выключу мабільнік і, типа, забудьцеся, што я такая ёсць. Такого таксама няма. Таму і зараз мы ў працэсе. Ну і на завяршэнне. Мы, конечно, і пачыталі, і перадрукавалі твой допіс, дзе ты расказала пра тых людзей, з якімі сядзела у камеры в адной, у СІЗА нумар 1, пра Юлю Слуцкую, пра Марфу Рабкову, пра усіх астатніх тваіх сукамерніц. Але вось калі цябе вызвалялі, вот, можа быць, яны сказалі: Таня, выйдзеш, там, перадай на волю усім тым. Вот што б ты хацела ад сябе сказаць, ці ад іх перадаць? Ну, я не была ўпэўнена, што мне выпускаюць, ніхто не быў цалкам упэўнены, але калі, ну, я запытала, калі выпускаюць, я магу публічна распавесці пра тое, што я тут з вами была, пра вас, я магу это публічна зрабіць. Это першае, што я запытала. Яны сказалі: да, конечно, там все распавядай.
Для іх это, ну, як бы таксама было важна. Ну і вот такую докладно вот мне Маша Каленик сказала: передай всем, что мы тут не зломлены, что с нами все добро. Вот это Маша Каленик просила передать. Ну и, конечно, ну, Юля Слуцкая просила там родным штосьці перадаць. Вот. Ну, агулам я могу сказать, что ну, что люди готовы до таких ахвяр. Вот седзячы там, яны готовы до таких ахвяр. Канешне, бываюць хвіліны роспачы, бываюць хвіліны там слабасці, і бывают пытанні, там, як вот Марфа Рабкова говорила, ну, что там, як там адбываецца на волі. Я, ну, тут ввогуле не зря сижу, мяне не забыліся, людзі як бы працягваюць. Вот для яе, конечно, это таксама важно. Ну, человек там з верасня сидит. В принципе, для всіх, я думаю, хто знаходзіцца там, важно, что калі яны там, то іншыя працягваюць рабіць тут тое, што важна для нас усіх. Вот. Таму я вот адзінае, што я магу сказаць ад сябе, тое, што ім важна, чтоб мы тут не здавались. Ну, а нягледзячы на тое, што ось як кажа Таня, усе тыя, хто там знаходзіцца, яны не зломленыя, ім у любым выпадку будзе вельмі прыемна атрымаць ад вас нейкія цёплыя словы. І таму правільна піша нам Сяржук: дасылайце лісты палітвязням, ім вельмі патрэбная наша падтрымка. Далучаюся да гэтых словаў. Дзякуй вялікі. Тацяна Гацура-Яворская, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамова.